Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 22. Балет «Ла Марлезон». На наступны дзень увесь Парыж гаварыў толькі пра бал, які гарадскія радцы мусілі даць для караля і каралевы, і на якім іх вялікасці павінны былі танчыць славуты «Ла Марлезон», любімы балет караля. 8 дзён у ратушы Отэль-дэ-Віль ішлі прыгатаванні да гэтай важнай падзеі. Гарадскія цесляры паставілі падмосткі, на якіх мусілі размясціцца запрошаныя дамы. Гарадскі крамнік упрыгожыў залы 200 васковых белых факелаў. Раскоша, яшчэ не бачная ў той час. Было заказана 20 скрыпак, і плата за іх была прызначаная ўдвая большая з умовай, як казала чутка, што яны будуць граць усю ноч. А 10 раніцы спадар Дэлакост, лейтэнант каралеўскай гвардыі, у суправаджэнні 2 афіцэраў і некалькіх стралкоў прыйшоў да гарадскога сакратара па імені Клеман і запатрабаваў у яго ўсе ключы ад пакояў ратушы. Ключы адразу былі яму аддадзены. Кожны з іх меў прывешаны білет з пазнакай, і з таго моманту спадар Дэлакост стаў адказным за ўсе дзверы і ўваходы. Аб 11 гадзіне з'явіўся капітан гвардыі Дзюалье з 50 стралкамі, якія былі адразу размешчаныя пры дзвярах паводле прызначэння. О 3 гадзіне прыйшлі 2 роты гвардыі, адна французская, другая швейцарская. Французская рота складалася напалову з людзей Дзюалье, напалову з людзей Дэзасара. А 6 вечара пачалі прыбываць госці. Па меры таго, як яны ўваходзілі, іх рассаджвалі ў вялікай зале на падмостках, падрыхтаваных для іх. О 9 гадзіне прыехала пані прэзідэнтша, жонка прэзідэнта парыжскага парламента. Як асоба найбольш значная пасля каралевы, яна была сустрэта гарадскімі ўладамі і размешчана ў ложы насупраць той, якую павінна была заняць каралева. О 10 гадзіне было прыгатавана частаванне караля, салодкія прысмакі і іншыя делікатэсы у маленькім пакоі з боку царквы святога Жана, перад срэбным буфетам, які ахоўвалі 4 стралкоў. Апоўначы пачуліся гучныя воклічы і крыкі радасці. Гэта ішоў кароль, які накіроўваўся з Лувра ў Отэль-дэ-Віль па вуліцах, асветленых рознакаляровымі ліхтарамі. Тады радцы у сваіх доўгіх сукняных строях і ў суправаджэнні 6 сяржантаў з факеламі ў руках пайшлі сустракаць караля. Яны сустрэлі яго на прыступках, дзе купецкі стараста прамовіў вітальную прамову. Камплімент, на які яго вялікасць адказаў выбачэннем за позні прыезд, скінуўшы віну на кардынала, які затрымаў яго да 11, размаўляючы пра дзяржаўныя справы. Яго вялікасць у поўным парадным убранні быў у суправаджэнні яго каралеўскай высокасці, герцага Арлеанскага, графа дэ Суасона, вялікага прыёра, герцага дэ Лангвіля, герцага дэ Лебёфа, графа d'Аркура, графа дэ Ла-Рош-Гюёна, пана дэ Ліянкура, пана дэ Барада, графа дэ Крамайля і спадара дэ Суурэ. Усе заўважылі, што кароль выглядаў прыгнечаным і занятым думкамі. Для караля быў прыгатаваны асобны пакой, як і для яго брата, пана герцага Арлеанскага. У кожным з гэтых пакояў былі маскарадныя ўборы. Тое ж самае было зроблена і для каралевы з пані прэзідэнтшай. Шляхта і дамы іх вялікасцяў мусілі пераапранацца парамі ў пакоях, адмыслова падрыхтаваных для гэтага. Перад тым, як увайсці ў свой пакой, кароль загадаў паведаміць яму адразу, як толькі прыбудзе кардынал. Праз паўгадзіны пасля ўваходу караля пачуліся новыя воклічы радасці. Гэта была каралева. Радцы зрабілі тое самае, што і раней, і, у суправаджэнні сяржантаў, пайшлі сустракаць сваю высокую госцю. Каралева ўвайшла ў вялікую залу. І ўсе заўважылі, што, як і кароль,
Яна выглядала прыгнечанай і нават стомленай. У той самы момант, калі каралева ўвайшла, заслона маленькай галерэі, што дагэтуль была закрытая, паднялася, і паказаўся бледны твар кардынала, апранутага ў строй іспанскага шляхціца. Яго вочы ўпіліся ў каралеву, і па ягоных вуснах прабегла страшная усмешка трыумфу. Каралева не мела на сабе дыяментавых падвесак. Каралева ненадоўга затрымалася, каб прыняць кампліменты гарадскіх ураднікаў і адказаць на паклоны дам. Раптам у адных з дзвярэй з'явіўся кароль разам з кардыналам. Кардынал ціха гаварыў яму нешта, і кароль быў вельмі бледны. Кароль прайшоў праз натоўп без маскі, з амаль незавязанымі стужкамі на дублеце. Ён падышоў проста да каралевы і змянёным голасам сказаў: «Чаму, пані, вы палічылі непатрэбным надзець вашыя дыяментавыя падвескі, ведаючы, што гэта было б для мяне вялікай радасцю?» Каралева кінула позірк вакол і ўбачыла за сваёй спінай кардынала з д'ябальскай усмешкай на твары. «Пані», — прамовіла яна дрыготкім голасам, — «я баялася, што ў такой вялікай колькасці людзей з імі можа здарыцца няшчасце». «І вы памыляецеся, пані. Калі я зрабіў вам гэты падарунак, дык дзеля таго, каб вы ўпрыгожвалі сябе ім. Я кажу вам, што вы памыляецеся». Голас караля дрыжаў ад гневу. Усе глядзелі і слухалі з вялікім здзіўленнем, нічога не разумеючы. «Пані», — сказала каралева, — «я магу адправіць па іх у Лувр, дзе яны цяпер знаходзяцца, і так воля вашай вялікасці будзе выканана». «Рабіце гэта, пані, і неадкладна. Праз гадзіну пачнецца балет». Каралева схіліла галаву ў знак пакоры і пайшла з дамамі, якія павялі яе ў яе пакой. Кароль вярнуўся ў свой. У зале на момант запанавалі трывога і замяшанне. Усе заўважылі, што нешта адбылося паміж каралём і каралевай, але абое гаварылі так ціха, што прысутныя, з павагі, адступіліся на некалькі крокаў і нічога не пачулі. Скрыпкі загучалі ва ўсю моц, але ніхто іх не слухаў. Кароль першым выйшаў са свайго пакоя. Ён быў у элегантным паляўнічым уборы. У такім жа ўбранні былі і пан герцаг Арлеанскі і астатнія вяльможы. Гэта ўбранне асабліва ішло каралю. Такім ён сапраўды выглядаў першым вяльможай свайго каралеўства. Кардынал падышоў да караля і ўручыў яму маленькую скрыначку. Кароль адкрыў яе і ўбачыў дзве дыяментавыя падвескі. «Што гэта значыць?» — спытаў ён у кардынала. «Нічога», — адказаў той. «Толькі калі ў каралевы сапраўды ёсць падвескі, у чым я вельмі сумняюся, палічыце іх, пане. І калі вы знойдзеце толькі 10, спытайце ў яе вялікасці, хто мог украсці ў яе тыя дзве, што знаходзяцца тут». Кароль паглядзеў на кардынала, нібы хацеў нешта спытаць, але не паспеў вымавіць ніводнага слова. Па зале разнёсся крык захаплення. Калі кароль і выглядаў першым вяльможай свайго каралеўства, то каралева, без сумневу, была найпрыгажэйшай жанчынай Францыі. І сапраўды, паляўнічы ўбор вельмі ёй пасаваў. Яна мела капялюш з бабровага футра з блакітнымі пёрамі. Гарнітур з шэра-жамчужнага аксаміту зашпілены на дыяментавыя клямкі, і спадніцу з блакітнага атласа, вышытага срэбрам. На левым плячы яе зігацелі дыяментавыя падвескі, на банце таго ж колеру, што і пёры ды спадніца. Кароль дрыжаў ад радасці, а кардынал ад злосці, бо, хоць яны і былі далёка ад каралевы, яны не маглі палічыць падвескі. Каралева мела іх, але заставалася пытанне, было іх 10 ці 12. У гэты момант скрыпкі далі сігнал да пачатку балета. Кароль падышоў да пані прэзідэнтшы, з якой меў танчыць, а яго высокасць герцаг да каралевы. Яны занялі месца, і балет пачаўся. Кароль танчыў насупраць каралевы, і, кожны раз, калі ён праходзіў каля яе, яго вочы прагна глядзелі на падвескі,
колькасці якіх ён не мог разгледзець. Халодны пот выступіў на ілбе кардынала. Балет доўжыўся гадзіну і меў 16 выхадаў. Ён скончыўся пад апладысменты ўсёй залы, і кожны кавалер адвёў сваю даму на месца. Але кароль, скарыстаўшыся прывілеем пакінуць сваю, з руплівасцю падышоў да каралевы. «Дзякую вам, пані», — сказаў ён, — «за пашану, якую вы аказалі маім жаданням. Але, як я думаю, вам бракуе 2 падвесак, і я вяртаю іх вам». З гэтымі словамі ён працягнуў каралеве 2 падвескі, якія яму даў кардынал. «Як, пане?» — усклікнула маладая каралева, удаючы здзіўленне. «Вы дорыце мне яшчэ 2? Дык у мяне будзе 14». І сапраўды, кароль палічыў, і ўсе 12 падвесак зіхацелі на плячы яе вялікасці. Кароль паклікаў кардынала. «Што гэта значыць, спадар кардынал?» — спытаў ён суровым голасам. «Гэта значыць, пане, — адказаў той, — што я жадаў зрабіць яе вялікасці падарунак гэтых 2 падвесак і, не адважваючыся падаць іх ёй асабіста, ужыў такі сродак, каб прымусіць яе прыняць іх. І тым больш я ўдзячная вашай правялебнасці, — адказала Ганна Аўстрыйская з усмешкай, якая даказвала, што яна не паддалася гэтаму вытанчанаму кампліменту. Бо ўпэўнена, што адны гэтыя 2 падвескі каштавалі вам не менш, чым усе астатнія яго вялікасці». Пакланіўшыся каралю і кардыналу, каралева вярнулася ў пакой, дзе апраналася, каб зняць свой касцюм. Увага, якую мы былі вымушаныя прысвяціць на пачатку гэтага раздзела слаўным асобам, што з'явіліся ў ім, на хвіліну адвяла нас ад таго, каму каралева Ганна была абавязаная сваім нечаканым трыумфам над кардыналам. Ад чалавека, які, збянтэжаны, невядомы, згублены ў натоўпе каля адных з дзвярэй, назіраў за сцэнай, зразумелай толькі 4 асобам: каралю, каралеве, яго правялебнасці і яму самому. Каралева толькі што вярнулася ў свой пакой, і д'Артаньян ужо хацеў адысці, як адчуў лёгкі дотык да пляча. Ён азірнуўся і ўбачыў маладую жанчыну, якая дала яму знак ісці следам. Твар яе быў закрыт чорнай аксамітнай маскай, але, нягледзячы на гэтую засцярогу, прынятую хутчэй супраць іншых, чым супраць яго, ён адразу пазнаў сваю звычайную правадніцу, жывую і кемлівую спадарню Банасье. Напярэдадні яны ўсе на хвіліну сустрэліся ў пакоі швейцара Жармена, куды д'Артаньян паслаў па яе. Спешка, з якой маладая жанчына імкнулася прынесці каралеве добрую вестку пра шчаслівае вяртанне яе пасланца, не дазволіла закаханым абмяняцца болей чым некалькімі словамі. Таму цяпер д'Артаньян ішоў за спадарняй Банасье, падпарадкаваны падвойнаму пачуццю — каханню і цікаўнасці. Па дарозе, чым больш пустымі станавіліся калідоры, тым мацней яму хацелася спыніць маладую жанчыну, схапіць яе і зірнуць на яе хаця б хвіліну. Але яна, хуткая, як птушка, заўсёды выскальзвала з ягоных рук. І калі ён хацеў загаварыць, яе пальчык, прыкладзены да вуснаў, лёгкі, але патрабавальны жэст, поўны грацыі, нагадваў яму, што ён пад уладай сілы, якой мусіць падпарадкавацца і якая забараняе яму нават найменшую скаргу. Нарэшце, пасля некалькіх паваротаў, спадарня Банасье адчыніла дзверы маленькага цёмнага пакойчыка і ўвяла туды д'Артаньяна. Тут яна яшчэ раз зрабіла знак маўчаць і адкрыла другія дзверы, схаваныя пад дывановым пакрыццём. Скрозь адчынены праём уліўся яркі свет, і яна знікла. Д'Артаньян застаўся на момант нерухомы, думаючы, дзе ён знаходзіцца. Але хутка прамень святла, што прабіваўся з суседняга пакоя, разам з цёплым і духмяным паветрам і гаворкай 2 ці 3 дам у мове, поўнай павагі і вытанчанасці, а таксама слова «вялікасць», паўторанае некалькі разоў, ясна паказалі яму, што ён знаходзіцца ў каморцы пры пакоі каралевы. Юнак чакаў у паўцемры і слухаў.
Каралева выглядала вясёлай і шчаслівай, што здзівіла тых, хто яе акружаў, і хто прызвычаіўся бачыць яе амаль заўсёды засмучанай і поўнай клопату. Сваю радасць яна прыпісвала хараству свята, асалодзе, якую атрымала ад балета. І паколькі каралеве не дазваляецца супярэчыць, усміхаецца яна ці плача, усе пачалі захапляцца гасціннасцю і велікадушнасцю парыжскіх радцаў. Хоць д'Артаньян зусім не ведаў каралеву, ён хутка адрозніў яе голас ад іншых. Спачатку па лёгкім замежным акцэнце, а потым па тым уладным гучанні, якім заўсёды адрозніваюцца каралеўскія словы. Ён чуў, як яна падыходзіла і адыходзіла ад напаўадчыненых дзвярэй. Двойчы ці тройчы ён нават бачыў цені, якія прарывалі святло. Нарэшце, праз дывановую заслону праслізнула рука, дзівоснай прыгажосці і белізны. Д'Артаньян адразу зразумеў, што гэта яго ўзнагарода. Ён кінуўся на калені, схапіў руку і з пашанай дакрануўся да яе вуснамі. Потым рука знікла, пакінуўшы ў яго далоні прадмет, які ён адразу распазнаў як пярсцёнак. Дзверы адразу зачыніліся, і Д'Артаньян апынуўся зноў у поўнай цемры. Ён надзеў пярсцёнак на палец і застаўся чакаць. Было відавочна, што ўсё яшчэ не скончана. Пасля ўзнагароды за яго адданасць павінна была прыйсці ўзнагарода за яго каханне. Акрамя таго, хоць балет ужо скончыўся, вечар толькі пачынаўся. Вячэру мусілі падаць а 3:00, а гадзіннік Сен-Жан толькі што прабіў без чвэрці 3. Галасы ў суседнім пакоі паступова сціхалі. Было чуваць, як кампанія разыходзіцца. Тады адчыніліся дзверы каморкі, у якой быў Д'Артаньян, і ўвайшла спадарня Банасье. «Нарэшце вы!» — усклікнуў Д'Артаньян. «Цішэй!» — сказала маладая жанчына, паклаўшы руку яму на вусны. «Цішэй і ідзіце тым жа шляхам, якім прыйшлі!» «Але дзе і калі я зноў вас пабачу?» — усклікнуў Д'Артаньян. «Ліст, які вы знойдзеце дома, скажа вам: ідзіце, ідзіце!» З гэтымі словамі яна адчыніла дзверы ў калідор і выпіхнула Д'Артаньяна з пакоя. Ён паслухаўся, як дзіця, без усякага супраціву і пярэчання, што ясна сведчыла: ён быў па-сапраўднаму закаханы.